клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. Ты маіх рук патрабуеш, кропель поту і шчырага сэрца, нязломнай веры, маёй адвагі. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. З духам тваім. Pan прысягнуў і не пашкадуе аб гэтым. Ты святар навекі на ўзор Мельхізедека. Словамі гэтай антыфоны распачынаем сённяшнюю святую мшу, першы чацвер месяца. Дзень, калі асаблівым чынам дзякуем Езусу Хрысту за тое, што застаўся разам з намі пад постаццю хлеба в сакраменце Еўхарыстыі, каб умацоўваць нас на нашым шляху да збаўлення. І таксама дзякуем Богу за дар сакраменту святарства. Туляем сваёй малітвай усіх святароў, звязаных з нашай парафіяй, паходжаннем ці сваёй паслугай, а таксама молімся аб новых шматлікіх пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця, каб былі заўсёды тыя, хто будзе абвяшчаць Божае Слова і здзяйсняць святыя сакраменты. Таксама сёння літургічны ўспамін благаславёных сясцёр мучаніц з Новагрудка, якія ў 1943 годзе аддалі сваё жыццё за жыхароў Новагрудка. Прызываем і заступніцтва ў нашых малітвах. На пачатку святой мшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, всіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Помолимся. Боже, Ты для славы Своей, для избавления человечества, поставил Христа наивышедшим святором навеки. Дай, каб народ, який Он набыл Тебе своей кров'ю, з уділу у евхаристичної віри отримав от цього крижа із мертвих повстання, які з Тобою живі, володарить в єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянам. Браты, с того дня, коли почули про вас, мы неспынно молимся и просим, каб наполнились познанием воли Божией во всей мудрости и духовном разумении, каб вы поступали годно Пану и во всем подобались Ему, приносячи плен во всякой доброй справе и возрастаючи у познания Бога, каб вы умацовывались усею силы поводле моцы славы Ягоны для полной вытрвалости и долготерпливости. Мы с радостью дякуем Богу и Отцу, який покликал вас до уділу в справі святих у святле, які визволив вас з-під уладу темры и привел в владарство умилованного Сына Своего, у яким мы маем откупление и отпущение грехов. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан показав своє збавлення, Пан показав своє збавлення, показав Пан своє збавлення, перед очима народу об'явив свою справедливость, успомнил про свою верность и милосердность до дому Израиля. Пан показал свое збавление, убачили все межи земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Пан показал свое збавление. Грайте Пану на гуслях и на гарфе, под гучание трубов и рога. Радостно вскликайте перед Паном и володаром. Пан показал свое збавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на Твоё слово закіну сеткі. Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі, і ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта ўбачыў Сымон Пётр, прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за ўлову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Забедея, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Пане Христе, Пан, дорогие браты и сестры, сегодняшнее Евангелие представляет нам сцену покликания святого апостола Петра.
Да Езуса з розных бакоў прыходзілі людзі, каб пачуць Яго слова, каб атрымаць Яго дапамогу, прыносілі хворых, церпячых, каб Ён аздаравіў іх. І заўсёды збіраўся каля Езуса вялікі натоўп людзей. Менавіта калі Езус быў каля возера Генезара, так мы чулі у сённяшнім Евангелі, Ён папрасіў рыбакоў, якія былі ў сваіх чаўнах, каб сесці ў гэты човен і з яго навучаць людзей. Рыбакі згадзіліся. Напэўна, былі таксама разам у гэты час з Езусам і слухалі тое, што Езус ім казаў. І калі Езус скончыў навучаць людзей, звярнуўся да рыбакоў, звярнуўся да Сымона. Сказаўшы яму: выплыві на глыбіню і закінь сеткі для улову. Не здзіўляе рэакцыя святога Пятра, не здзіўляе рэакцыя Сымона, які ўсё сваё жыццё быў рыбаком, вельмі добра ведаў гэтую справу і таксама разумеў, што у гэты момант дня нічога злавіць не ўдасца. Тым больш, што, як сам ён кажа Езусу, што ўсю ноч яны лавілі рыбу і нічога не атрымалася злавіць. Аднак, пад уражаннем словаў і навукі Езуса Хрыста, ён кажа: на тваё слова закіну сеткі. І робіць тое, што, аб чым папрасіў яго Езус Хрыстус. І бачыць штосьці незвычайнае. Сеткі напаўняюцца рыбай так, што не можа нават сам іх выцягнуць. Просіць сваіх сяброў, супольнікаў з іншага чаўна, каб яму дапамаглі. Дарагія браты і сёстры, Езус Хрыстус няспынна звяртаецца да нас з просьбай, каб мы дазволілі яму ўвайсці ў човен нашага жыцця, каб мы адчынілі для яго нашыя сэрцы. Ён выходзіць в наша сэрцы, каб быць разам з намі і нам дапамагаць, каб нас падтрымаць. І вельмі важна, каб мы вучыліся ад святога Пятра сённяшняга Евангелія верна спаўняць словы Езуса Хрыста, спаўняць яго волю, быць яму паслухмяным. Нават тады, калі здаецца нам, што гэта не мае сэнсу, што гэта неправільна, што мы лепей разумеем, як нам трэба зрабіць і паступіць у нашым жыцці. Варта ўсё ж такі паслухаць тое, што кажа Езус, і зрабіць так, як Ён нас просіць. Бо толькі тады мы сапраўды атрымаем багаты плён. Толькі тады здзейсніцца ў нашым жыцці цуд. Святы Пётр, калі б палягаў толькі на сваім досведзе, нічога так бы і не атрымаў у гэты дзень. Усю ноч ён працаваў, і гэта праца была марнай, бо нічого не атрымалася злавіць. Але дзякуючы слову Езуса, дзякуючы паслухмянасці Езусу, нават калі гэтыя словы былі для яго незразумелыя і здаваліся зусім неправільнымі, ён атрымаў гэты вялікі улоў. Ён убачыў гэты цуд. І гэты цуд стаў прычынай таго, што ён паверыў, што Езус Хрыстус Месія. Ён прыпаў да яго на калені і сказаў: адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны. Ён звяртаецца да яго як да Месіі. Дарагія браты і сёстры, у адказ Езус кажа: не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей. І гэтыя словы перамянілі жыццё святога Пятра. Выйшаўшы з чаўна, ён пакінуў усё. Пакінуў сваю працу, свой дабытак, пакінуў сваю сям'ю і пайшоў за Езусам Хрыстом. І, браты і сёстры, таксама ў гэтым нам варта наследаваць святога Пятра. Варта нам зразумець, што нам перашкаджае быць блізка Езуса Хрыста. Гэта не абавязкова штосьці дрэнна, не абавязкова якіясьці нашы злыя схільнасці. Гэта можа быць чымсьці нават добрым, але калі гэта перашкаджае нам быць з Хрыстом, ісці за ім, то варта гэта пакінуць.
Warto гэта пакінуць і ісці за ім. Бо толькі разам з Єзусом Христом можам дайсці до той мэты, да якой усе імкнемся, да вечнага жыцця, да збаўлення і да сапраўднага шчасця. Амен. Праз заступніцтва благословеных сясцёр мучаніц з Новагрудка у малітве просім Бога за ўсіх людзей на зямлі. Молімся за святы касцёл, каб вёў усіх сваіх дзяцей да спаткання з Христом, Цябе просім. Молімся за тых, хто пакінуў усё дзеля Христа, каб яны знайшлі паўнату жыцця ў радасным служэнні Богу і людзям, Цябе просім. Молімся аб новых святых і шматлікіх пакліканнях да святарства і манаскага жыцця, Цябе просім. Молімся за церпячых і хворых, каб яны, зразумеўшы сэнс сваіх пакутаў, мужна неслі свой штодзённы крыж, Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Віктара Міхневіча, 20-ю гадавіну пасля яго смерці, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства, Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы неслі нашым бліжнім хрысціянскую любоў, Цябе просім. Божа, прымі нашы пакорныя просьбы і пра заступніцтва благословенной Марыі Стэлы і паплечніц, паннаў і мучаніц, навучы нас любіць Цябе яшчэ мацней, праз Хрыста, Пана нашага. А нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і земля полныя хвалы Твоей. Госанна на вышынях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целамі і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое прийстя в хвале. Вспоминаючи смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, дасканаль яго любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам.
Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам, з благословеннымі сёстрамі, мучаніцамі з Навагрудкай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да помаж нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословенный покликаний на вечеру ягоною. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя. Єсу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю
ёсць тут, Jezus ёсць тут, узнёсшы руки, Бога прославляем, Jezus ёсць тут, узнёсшы руки, Бога прославляем, Jezus ёсць тут. Ён любіць нас, Ён любіць нас, узнёсшы руки, Бога прославляем, Ён любіць нас. Молимся. Просим Тебе, Пане, праз удел в этой ахвяры, якую Сын Твой наказал складать на успомин про Яго, учини нас самих для Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую всім за супольну молитву. Тепер, після благословення буде виставлено Святейшого Сакраменту і набоженство першого четверга молитви о покликаннях. Пан з вами. Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Тривайте у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison. Христе Лейсон, Кирия Лейсон. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójca, Jedyny Boże, Кров Христа, Единородного Сына и Царства Предвечного, выбав нас, кров Христа, утіловленого Слова Божого, кров Христа нового і вічного заповіту, кров Христа, яка спливала на землю при кананні у саді олівним, кров Христа, яка стякала при бичуванні, кров Христа, яка сочилася з-під терньової корони, кров Христа на крижі пролитая, кров Христа расплата за наше збавлення, кров Христа, без якої нема пробачення, кров Христа, яка в Евхаристії поїть очищає душі, кров Христа, криниця милосердності, кров Христа, яка перемагає злих духов, кров Христа, мужність мучеників, кров Христа, моц віровизнавців, кров Христа, криниця чистості паннов, кров Христа, підтримка в небезпеці, кров Христа, прохолода працюючих, кров Христа, сутішення смуткуючих, кров Христа, надія у покаянні, кров Христа, полегка помираючих, кров Христа, супокой і радость серців наших, кров Христа, задаток життя вічного, кров Христа, збавлення душов чистцових, кров Христа, всілякої хвали і пошани найдостойнішая, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Откупил Ты нас, Пане, кров'ю Своею и учинил нас владарством Бога нашего. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты одинородного Сына Своего установил откупителем свету и праз кров ягоную дал магчимость вымолить пробачение. Дай нам, просим, годно ушановать ахвяру нашего збавления и прозаеметь оборону от зла часового на земли, как радоваться вечному счастью в небе. Праз Христа Пана нашего. О Jezu Boży Paster, Ty poklикал апостолов, как зробить их рыбаками душаў, притягни до себе полымянные, высокородное сердце молодых людей и учини их своими послідовниками и своими слугами. Учини, каб яны, так як Ты, прагнули паўсюднага адкуплення, дзеля якога Ты узнаўляеш на алтары свою ахвяру. Пане, Ты вечно живешь, дзеля того, каб заступаться за нас. Открый перед ими далягляды, каб убачили весь свет, у яким узносится невыказанная просьба так многих братов об светле правды и теплыни любови. Учини, каб адказваючы на Твое покликанье, яны протягивали тут на земле Твою миссию, будовали Твое мистичное тело, костел, и были солью земли и светлом свету. Пане Езу, нехай на Твой милостивый заклик отгукнутся так само шматликие жаночие сердце, чистые и высокородные, улив их прагу евангельской досконалости и отданого служения Костелу, братам и сестрам, яким потребна допомога и любов. Амен. До Бога, який неоспинно опекуется своими детьми, ведя их по життєвому шляху, узнесем наши молитвы. Пане Езу, Ты хочешь, каб все люди подошли до познания правды и были избавлены, просим Тебе, пошли работников на жниво свое. Шли работников на жниво свое. О Езу, який сказал учням своим, не вы меня выбрали, ли я выбрал вас и призначил, каб вы шли и приносили плен, и каб плен ваш тривал. Просим Тебе, Пане. О Езу, Ты сказал своим учням, вы святло свету, нехай святло ваше так светить перед людьми, каб яны бачили ваши добрые учинки и прославляли Отца Вашего, який в небесах. Просим Тебе, Пане. О Езу, Ты сказал учням, кожного, хто визнає мене перед людьми, я признаю перед Отцом моим, який в небесах. Просим Тебе, Пане. О Езу, Ты сказал, кто не бере крижа своего, и иди за мною, то и не варт имени. Просим Тебе, Пане. О Езу, Ты перед своим невоушествием сказал апостолам, идите и научайте все народы, и вось я с вами во все дни до скончания веку. Просим Тебе, Пане. Боже, Ты кличешь многих, как приносили тривалый плен збавления и святости в Твоим костеле. Почуй просьбы своего люда и учини, как кожное покликание было охотно принято, развивалось и приносило щедрый плен праз Христа, Пана нашего. Амен. Эти величный сакрамент ушануймо щиро все, тратить моц старое право, бо уже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и владариш на веки вечные. Амен.
Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Милость Божию сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.